Добрага ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Ой, нешта мне так хочется сёння спаць, аж на вошкі закрываюцца. Ой. Кася, може ти учора позна лягла? Ды не, як заўсёды. А може сёння рано прачнулася? Не, у мяне заўжды узімку гэтак адбываецца. Само зранку пазяхаецца. Пэўна, гэта таму, што холодна на вуліцы. Напэўна. Кася, а ты часам не мядзведь? Лесик, да ты што? Вядома ж не, я зайчаня. Ну, мядзведзі звычайна адпраўляюцца ў зімовую спячку. Вось, можа, і табе хочацца. Не, аднак ідэя добрая. Гэта як? Раскажы. Зімовая спячка мішак цягнецца паўгода. Ого, цэлых 6 месяцаў? Ага, менавіта так. І яны нават размяцца не ўстаюць? Уявіце сабе, не ўстаюць. Усе працэсы ў іх арганізме ідуць вельмі павольна. Як у рэптылій, так? Так, але не зусім. Тэмпература цела мядзведзя зніжаецца, але толькі на 6 градусаў. А што гэта значыць? А тое, што мядзведь спіць, але можа ў любы момант прачнуцца, калі яго патурбаваць. Не хацеў бы я апынуцца побач, калі мішка прачнецца пасярод зімы. І правільна, бо ён у гэты момант вельмі злы. Вядома ж, я таксама, калі мяне раптоўна разбудзіць, буду злая. У прачнуўшыхся не ў пару мядзведзяў ёсць нават назва спецыяльная – шатун або бадзяга. Бадяга, смешна, бадяюцца. Бадзяюцца па лесе і шукаюць ежу. Думаю, яны могуць прачнуцца ад голаду. Таму мядзведзі вельмі многа ядуць перад тым, як улегчыся спаць. І што яны ядуць? Розныя – мяса, рыбу і расліны. Вельмі любяць салодкае. Ну, гэта не дзіва. Хто ж яго не любіць? Дарэчы, а вы ведалі, што не толькі мядзведзі могуць так доўга спаць? Не, у першы раз чую. А хто яшчэ? Суслікі і янота ўзімку. Летам карлікавы мадагаскарскі лемур. Ён спіць у дупле 7 месяцаў. Прычым не ў халодную пару, а наадварот, у спякоту. Значыць, спячка ў яго летняя? Так, жывёлы могуць гэтак хавацца не толькі ад холаду, але і ад спякоты. А я прапаную адправіцца не ў спячку, а на прагляд мультфільма. Як вам мультфільм? Адзін з маіх любімых. Мне вельмі падабаецца Капатыч. Такі добры і смешны мядзведзік. Тады табе спадабаецца моя сённяшняя віктарына. Яна акурат пра мядзведзікаў. Добра, гуляем. Я буду называть факты, а вы паспрабуеце пазнаць мядзведзя. Не ўпэўнена, што ведаю усіх мядзведзяў у свеце. Аднак мне ўжо цікава. Калі ласка, пачынай. Пытанне першае. Назва якога мядзведзіка перакладаецца як мядзведь-коцік? Коцік. А гэта з якой мовы? З кітайскай. Пэўна, ён такі ж мілы, як коцік. Здаецца, я здагадалася. Скажы, а гэты мядзведь можа лазіць па дрэвах? Можа, а таксама ён харчуецца больш за 12 гадзін у дзень. Ого! І чым ён любіць ласавацца? Бамбукам. Усё, я ведаю. Гэта проста, гэта ж панда. Верна, вялікая панда з Кітая. Давай наступнае пытанне. Гэты мядзведь любіць арэхі, суніцы, чарніцы. Хто ж іх не любіць? А вось вясной ён ператвараецца ў сапраўднага драпежнага звера. А нам не трэба яго баяцца? Наўрад ці. Ён жыве ў Паўночнай Амерыцы. Гэта добра. Так, бо гэта вельмі хуткі мядзведь. Наколькі? Вельмі. Можа бегчы з хуткасцю ў 56 кіламетраў у гадзіну, калі хоча некага дагнаць. Ну, я думаю, тут галоўнае не хуткасць, а жаданне. Я, каго хачу, заўжды даганю. Гэтага мядзведзя ты б не дагнала. Мне здаецца, я чула пра гэтага драпежніка, аднак не памятаю яго імя. Хто гэты Лесік?
Гэта мядзведзь-грызлі. Пазнаць яго на фота можна па характэрным выглядзе. По якім? Ён цёмны і мае характэрны горб. І так, апошняе пытанне. Гэты мядзведзь большую частку жыцця праводзіць у моры. Ого! І я б хацела так. Аднак, Кася, мора там не такое цёплае, як табе хацелася б. А ці не мае ён адметны выгляд, які адрознівае яго ад іншых мядзведзікаў? Так, вядома, мае. Тады я здагадаўся, гэта белы мядзведь. Правильно! А ці ўсе ведаюць тот факт, што нягледзячы на белую поўсць, скура ў мядзведзя абсалютна чорная. Гэта дапамагае яму захоўваць цеплыню. А пры гэтым поўсць белая? На самой справе яна празрыстая. Але мы бачым іх белымі. Насамрэч, кожная шарсцінка мішкі пустая знутры і напоўненая паветрам і можа атрымліваць адценні ад кантакту з рознымі рэчывамі. Ясна. Значыць, каб заставацца белым, мядзведзю трэба быць акуратным. І трымаць поўсць у чысціні. Так, як і ўсім. Эх, такія прыгожыя. Аднак складана ім, напэўна, жыць у холадзе. Бррр, нават не хачу уяўляць. Давайте лепш разам хутчэй паглядзім мультфільм. Зімой мы можам скардзіцца на мароз, аднак толькі зімой мы ляпім снегавікоў і кідаемся снежкамі. Снег то ёсць, то яго няма. Аднак што рабіць, калі ён не выпаў? Ну, сёння гэта не праблема. Напрыклад, зімовымі відамі спорту можна займацца і калі снег не выпаў. Ты пра які гаворыш? Ёсць спецыяльныя лыжы і трасы. Аматары лыжаў могуць займацца там круглы год. А я вельмі люблю катацца на каньках. Можна наведаць крыты каток і займацца гэтым і зімой, і летам. Сябры, а хто з вас спрабаваў займацца сноубордам? Я пакуль што не адважваюся, але глядзець на сноубардыстаў магу бясконца. Сёння якраз адзначаецца сусветны дзень катання на сноубордзе. Дарэчы, гэты від спорту ўключаны ў праграму алімпійскіх гульняў. Кася, паспрабуй. Можа, і праз некаторы час і ты выступіш на алімпіядзе. А чаму не? Вось на зімовых канікулах і паспрабую гэты від спорту. І мы з табой таксама. А вось мульцікі можна глядзець у любую пару года. І летам, і зімой. Згодны. Давайте зараз і паглядзім. Сёння такія марозныя мульцікі, што, здаецца, снег пойдзе зараз і ў студы. О, а вось ён ужо пайшоў. Вы толькі паглядзіце. Як прыгожа! Так, неверагодна. Мае ўсе думкі ўжо пра Новы год. Так, засталося зусім трошкі пачакаць. Дарэчы, а вы падрыхтавалі жаданні, якія будзеце загадваць у навагоднюю ноч? І навошта? Ну як жа, гэта так цікава загадваць іх у 12 гадзін, калі б'е гадзіннік. Я ва ўсё гэта не веру. Я лічу, што трэба не жадаць, а ставіць канкрэтную мэту. А я упэўнена, што цуды здзяйсняюцца, таму трэба марыць. І пра што ж ты марыш? Як пра што? Хачу быць шчаслівай. Дык і ўсе хочуць. А я яшчэ хачу шмат цукерак. Ну мы цябе, Кася, знойдзем цукеркі. Гэта не ўсё, аднак пра астатняе гаварыць не магу. Чаму? Калі расказваць усе свае мары, яны могуць і не здзейсніцца. Так што гэта мой сакрэт. Вось я мару, як мага больш глядзець мульцікаў раніцай і расказваў пра гэта Лесіку. Ой, і зараз мы разам глядзім многа мультфільмаў кожную раніцу і ніякага сакрэту. Давайте зараз яшчэ адзін і паглядзім. Ну як вам спадабалася? Так, спадзяюся, мульцік падарыў добры настрой і не толькі нам. Так, бо зараз ужо прыйшоў час развітвацца. Пажадаем усім гледачам знайсці сабе цікавую зімовую справу. А яшчэ як мага больш думаць пра навагоднія цуды. Тады яны абавязкова здзейсняцца. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!